Ідзем. Buen camino. Buen camino. Не дзіва, што калі ўсё больш і больш людзей стала пілігрымаваць да Сантьяго де Кампастэла, на шляху сталі ўзнікаць вёсачкі, якія разрасталіся ў мястэчкі і нават у вялікія гарады. І з тых жа самых часоў каміно праходзіць па галоўных вуліцах гэтых мястэчак і гарадоў, якія часта носяць назву вуліца пілігрымаў, вуліца Святога Якуба, вуліца Сантьяго де Кампастэла. Усё жыццё мясцовых жыхароў было заўсёды звязана з каміно і з пілігрымамі, якія па ім ішлі. Аказалася, што мы тут не адзіныя пілігрымы з Беларусі. Самыя сапраўдныя беларускія буслы. Сёння з намі. Мы пайшлі. Для таго, каб дапамагчы знаходзіць правільную дарогу, прыдумалі такі спосаб. Seguiré aquí esperando. Цяпер ніхто не заблукае. Good work. Thank you. Camino. Вот столько километров должен ходить настоящий... Извините. Вот столько километров повинен проходить настоящий пилигрим у день. Сапраўдны. Урокі беларускай мовы. Se che cantar non me escoitas, se te chamo non respondes, non me colles. Мы прайшлі амаль што палову нашага шляху на сённяшні дзень і зайшлі ў вельмі цікавы касцёл. Такога алтара вы не ўбачыце больш нідзе. Маленькае дзіцятка Езус разам са святым Антоніем гуляюць у картачную гульню бараха эспаньола. Варта ведаць, што рэлігійная культура і традыцыі Іспаніі даволі моцна адрозніваюцца ад нашых. Напрыклад, мы ўшаноўваем цудатворныя абразы, а іспанцы — фігуры. Нам уласцівая больш строгая іканапісная традыцыя, а іспанцы свабодней ставяцца да канонаў. Што, канешне ж, не азначае, што вера ў іх слабейшая. Мы зайшлі ў касцёл Небаўзяця Найсвяцейшай Панны Марыі у гарадку, назву якога я не ведаю, але паглядзіце, якая прыгажосць хаваецца тут. Ледзь не ў кожнай маленькай вёсачцы ёсць свая каплічка або касцёл, вельмі старажытная. Спрадвеку пілігрымы маглі спыніцца тут, каб адпачыць і атрымаць начлег. Зараз мы хочам прайсці яшчэ вельмі прыгожым шляхам праз вёсачку Прадэла, каб дайсці да мястэчка, дзе мы ўжо будзем начаваць. Паглядзіце, якая прыгажосць. Вышыня ўзятая 460 метраў. Ух! І ўнізе застаўся горад Віляфранка-дель-Берсо з цудоўным старажытным замкам. А мы падняліся на 960 метраў над узроўнем мора. У! Ну, мы пайшлі. Крышку стаміліся. Oh, you take the high road and I'll take the low road. And I'll be in Scotland before ye. But me and my true love will never be again. Oh, the bonny, bonny banks of Loch Lomond. By yon bonny banks and by yon bonny braes, where the sun shines bright on Loch Lomond. Мы думалі, што прыгажэй за тое, што мы праходзілі, ўжо быць не можа. Проста паглядзіце. Never want to gay. bonny banks o' Loch Lomond. У подыху лёгкім наведваеш мяне ты. У подыху лёгкім наведваеш мяне ты. Не віхурай вялізнай, не агнём, што палае, але подыхам лёгкім мяне абдымаеш. У подыху лёгкім душа цябе адчувае. When Capel the Highland hills we view, and the moon looks out from the gloaming. За сённяшні дзень мы, дзякуючы Богу, прайшлі больш за 40 кіламетраў. 40 километров. І вот это адна з найбольшых радасцяў у маім жыцці. В принципе, нават калі дарога вядзе вось так. Это муниципальные альберги, что означает, что Гарадскі. Тое, што дапамаглі паставіць улады краіны на всех значных прыпынках для пілігрымаў.